Божа, верой мне сердца наполни, я прошу, каб у им ты жил, и хрещением Иисуса припомни, каб тебе заўсёды я служил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожный день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожный день. Божа, миром мне сердце наполни, я прошу, каб у им ты жил, и об царстве Христовым припомни, каб ніколи больш я не грашил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожный день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожный день. Боже, сердце любовью наполни, я прошу, каб у им ты жил. Об ахвяры Христовой припомни, каб заўсёды ближних я любил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожный день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожный день. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Аминь. а з вами И с Духом Твоим. я збавлення майго народа, з якого потіску не покликали мене, я почую їх і буду їх паном навіки. Гэтымі словамі антифона Новоход, дорогие браты и сестры, розпочинаємо святую імшу, переживаючи уже 5-й день новини перед урочистостю святого Михайла Арханьола. Падчас гэтай святой імшы молюся об ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерлай Кетрыс Ірыны. Каб годна удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молімся. Боже, Ти усі накази святого закону заснував на любові до Тебе і ближніх. Дай нам сили заўсёды виконувати Твою волю, каб ми могли досягнути життя вічного. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Амен. Читання книги Єздри. Я, Єздра, у час вечерней ахвяры поднялся с места неволи своей и, разорвавши шаты и плащ, упал на колени свои и протягнул свои руки до Пана Бога своего. Я сказал: мой Боже, мне соромно и неемко звернуть свой твар на Тебе, тому, что беззаконие наши поднялись выше за голову, а наши провины выросли аж до неба. А дзён бацькоў наших аж до гэтага дня на нас тяжкая вина за беззаконие наши мы сами, короли наши и святары наши были отдадены в руки чужеземных королев под меч, у полон, на разрабование и на сором, як сёння. Але вось неўзабаве мы знайшлі ласку у Пана Бога нашего, які захаваў нас. Для нас решту ацалелых умацаваў нас на месцы святыні своей. Осветлил наш Бог вочы наши и отдал нам трохи ожить у неволі нашей, бо мы невольники, але Пан не покинул нас у неволі нашей. Ён повернул до нас милосердность королев Персии, каб яны дали нам ожить, каб был побудованы дом Бога нашего, обновлены ягоныя руины, а мы атрымали пристанище у Иудеи и в Иерусалиме. Это Слово Божие. Благословленный Бог, який живе навеки. Благословленный Бог, який живе навеки. Благословленный Бог, який живе навеки, ягонае валадарство. Бо ён карае і праяўляе міласэрнасць, зводзіць уніз аж да тхлані і ўзнімае веліччу сваёй са згубы. Няма таго, хто пазбегне ягонай рукі. Благословлены Бог, які жыве навек. Вызнавайте Яго, сыны Израиля, перад народами, бо ён сам рассеяў вас сярод іх і нават там показаў сваю веліч. Благословлены Бог, які жыве навеки. Узвялічвайце Яго перад кожным жывым, бо ён наш Пан і ён Айцец наш, ён Бог наш ва ўсе векі. Благословлены Бог, які жыве навек. За беззаконне ваше ён пакараў вас, але ён злітуецца над вами усімі і збярэ вас між усіх народаў, сярод якіх вы былі рассеяны. Благословлены Бог, які жыве навеки. На землі маёй няволі Яго вызнаю,
и показываю ягоную моц и величь грешному народу. Навернитесь, грешники, и поступайте справедливо перед им. Кто ведая, може буде ласкавий проявить до вас милосердность. Благословленный Бог, який живе навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Наблизилось владарство Божие, кайтесь и верьте у Евангелия. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawodle Luki. Хвала Тебе, Пане. U той час Jezus покликав 12 і дав їм силу і уладу над усіми злими духами і уладу лечить хвороби. Он послав їх обвящать владарство Божие і оздоровлять хворих. І сказав їм: нічого не беріть з собою у дорогу, ні кия, ні торби, ні хліба, ні грошей. Не майте так само по 2 вопратки. До якого дому увойдете, у тим і заставайтеся аж до свого одиходу. Коли ж вас ніхто не прийме, то, виходячи з города того, обтрасіте пил з ног ваших на свідчення супроть їх. Отправившися, яны проходили по вёсках, обвящаючи добрую новину і оздоровляючи усюди. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Уважаемые браты и сестры, сённяшняе Евангелие показывае нам вельмі важны пераломны момант у жыцці Езуса і яго вучняў. Па-першае, на што трэба, напэўна, звярнуць увагу, пачуўшы сённяшняе Божае Слово, што Езус не пасылае вучняў з пустымі рукамі, як на першы погляд можа здавацца. Ён дае ім уладу. Уладу над нячыстай сілай, над хваробамі. Адкуль гэтая ўлада? Ад Езуса. І гэта фундаментальны прынцып таксама для нас, што без Хрыста мы нічога не можам зрабіць у жыцці. Уся наша сіла, усе нашы таленты, уся магчымасць служыць Богу і людзям паходзіць толькі ад Яго. І мы ідзем у свет не са сваімі сіламі, а менавіта з Божай сілай, з ягонай уладай, якую Ён дае нам праз свайго Святога Духа. Другое, напэўна, на што трэба звярнуць увагу, гэта мэта гэтай улады. Не для сваёй славы асабістай якісьці выгадаў, можа, вучняў, а менавіта з мэтай служэння. Яны пасланыя з 2 рэчамі: прапаведаваць Божае валадарства і аздараўляць хворых. Прапаведаваць значыць гаварыць пра Божую любоў, пра прабачэнне, пра збаўленне. Аздараўляць значыць праяўляць Божую ласку, клопат пра фізічныя і духоўныя патрэбы чалавека. Слова і чын, вестка і літасць – гэта тое, што не можа быць адлучана адно ад аднаго. Паважаная наша вера павінна быць бачнай у нашых учынках, а наша служэнне грунтавацца на праўдзе Евангелія. Езус дае інструкцыю таксама для сваіх вучняў жыць у поўнай залежнасці ад Пана Бога. Кажа, нічога не бярыце, ні кія, які патрэбны для абароны, ні торбы, кісці запасаў з сабою, ні хлеба, гэтай сабойкі ежы, ні грошай, косці фінансавай бяспекі. Нават, кажа, каб не бралі лішняй адзежы. Чаму? Таму што Езус вучыць вучняў сваіх поўнаму даверу да Пана Бога.
Вучні павінны спадзявацца не на тое, што яны ўзялі з сабою, а на тое, што Бог дасць ім праз людзей, у дамы якіх яны ўвойдуць, да якіх яны пойдуць. І гэта таксама сведчанне. Яны ідуць неяк жадаючыя нажывы з гэтага падарожжа, а ідуць як пасланцы, якім трэба толькі адно – дзяліцца добрай весткай. Іхняя прастата і жыццё павінны быць пацвярджэннем тых праўдаў, той ісціны іхніх слоў. Паважаны, як мы можам сённяшняе Евангелие, гэтыя словы, якія мы пачулі, прымяніць да нашага жыцця? Мы не атрымліваем і не атрымалі ад літаральнага такога заказу, загаду пакінуць усе рэчы, застацца, скажам, босымі і пайсці. Не. Але прынцыпы застаюцца нязменнымі. Тое, што наша сіла у Езусе Хрысце. І калі Бог кліча нас на служэнне у касцёле, у сям'і, на працы, то Ён дасць нам неабходныя сілы. Нашае заданне – гэта даверыцца Яму. Нашая місія – прапаведаваць і служыць. Кожны з нас, хто называе сябе хрысціянінам, з'яўляецца такім пасланцом. Мы павінны гаварыць пра Хрыста і сваімі добрымі ўчынкамі паказваць Яго любоў. Сучасны свет вучыць нас спадзявацца на банкаўскія рахункі, страхаванне, кар'еру, але Езус нагадвае, што сапраўдная бяспека толькі ў Богу. Запытаю, ці гатовы я сёння атрасці гэты пыл з нашых ног ад таго, што абяцае нам бяспеку, але адцягвае ад Бога. Ці гатовы я жыць больш проста і шчодра, давяраючы, што Бог паклапоціцца пра мяне. Вучні пайшлі і выканалі даручанае ім заданне. Яны даверыліся, што значыць жыць верай. Даведаліся са свайго, скажам, досведу. Яны перажылі гэтую радасць, што Бог дзейнічае праз іх. Бог сёння кліча і нас. І будзем адважнымі. А каму не хапае адвагі, то будзем маліцца аб гэтую адвагу, каб ісці ў наш свет, у нашу штодзённасць, на месцы працы, у нашай асяроддзі, нашай сем'і, каб несці гэтую добрую вестку не толькі словам, але перадусім нашым жыццём. Амен. Паслухмяныя закліку нашага збаўцы просім усемагутнага Бога, каб прыйшло Яго валадарства. Молімся за наступнікаў апосталаў, каб яны абвяшчалі свету Евангелія аб Божым валадарстве. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў народаў, каб яны спрыялі абвяшчэнню Божага Евангелія. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за цяжкахворых, каб сам Езус суцяшаў іх і дапамагаў ім несці крыж цярпення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія не прымаюць Божую навуку, каб Айцец Нябесны даў ім ласку веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі падзякі Пану Богу за пражытых 40 гадоў Анны з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні апецы Найсвяцейшай Панны Марыі, дарах Духа Святога і ўсіх неабходных дарах і ласках у жыцці для яе, таксама для яе блізкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерлай Кетрыс Ірыны, таксама для памерлага ксяндза Пробашча Яна Варанецкага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб наше жыццё адпавядала веры, якую мы вызнаём. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа Ойча міласэрнасці, выслухай нашыя пакорныя просьбы і адары Тваім спакоем. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Боже наш Ойча, просім, приймі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш
Боже наш Отче, просим, прими все, что мы от Тебе маем у житті, нашую радость, боль, працу и любовь. Боже наш Отче, просим, прими. Боже наш Отче, просим, прими. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары своего люду, и учини, каб у найсвятейшем сакраменте мы отрымали ласки, яких сынов ним довером прагнем, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами, И с Духом Твоим у гору сердце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. За правды годно это и справедливо, слушно и збагавенно, каб мы заўсёды и усюды Табе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, мы з удячной любовью славляем Ягоную смерть, с живою верою вызнаем Его з мертвых повстание, с моцной надеей чакаем Его прийстя у славе. Тому з анёлами и з усими святыми мы прославляем Тебе, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який иде у имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. З
Wspominaючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсеяний по всім світі, удоскональ його у любові, разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марией, со святым Юзефом, її обранником, со святыми апостолами і усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тобі, каб з ими і ми хвалили і прославляли Тебе про Сина Твоего, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче, всемогутний у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Айца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсёды вольні від граху і заховані до всілякого неспокою, чекали ісполнення щасливої надії і прийстя збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наші, але на віру костела Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь поміж нас, у кожний
Jezu, mój Jezu, сёння я молюся Тебе, Ты даешь мне Духа Святого, славлю Тебе. Jezu, mój Jezu, сёння я молюся Тебе, Ты даешь мне Духа Святого, славлю Тебе. Ты даешь мне Духа Святого, славлю Тебе. Молімся. Боже наш Отче, завсёды підтримлювай Твоєю допомогою тих, кого узмацнєш своїм сакраментам, каб ми, дякуючи таємницям, у яких удельничаєм, спознали в нашому житті плен откуплення, раз Христа Пана нашого. Amen. Дякую велике усім за супольну молитву. Для спадарыні Анны з нагоди дня народження найлепшае віншаванне. Няхай добры Бог надалей благословляе і адорвае патрэбнымі ласкамі. А на сённяшні вечар, на спокойную ночу, з верой прыміце Божае благословленне. Пана з вами. И с Духом Твоим. Хай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. О, Пане Боже, дай милость, нехай живе поміж нас, нехай керує народом, да поможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам, братняю милость для всіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. О, Пане Боже, дай милость, нехай живе поміж нас, нехай керує народом, да поможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам, братняю милость для всіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. За душу świętej pamięci księdza Jana, anioł pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromie, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.